Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук, і гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы, які можна не толькі слухаць, але і глядзець праз аккаунты Еўрарадыё у сацыяльных сетках Facebook, Аднакласнікі, УКонтакце, на канале YouTube. 21 лютага ва ўсім свеце азначаецца міжнародны дзень роднай мовы. Адмысловыя імпрэзы ў гэты дзень пройдуць і ў Мінску. Але родную мову ў Беларусі трэба не толькі папулярызаваць, але часам даводіцца яе і абараняць. Першы эфір з цыклу «Тыдзень роднай мовы» на Беларусі сёння пачынаецца, і ў нас у гасцях грамадскія актывісты Аліна Нагорная і Ігор Случак, моўны інспектар. А таксама гэта аўтары вось такога зборніка, даведніка «Абаронім мову». Пра тое, ці трэба бараніць мову, ад каго і як, мы сёння і пагаворым з маімі гасцямі ў студыі. Добрый дзень. Добрый дзень. Прывітанне. Ігор, давай вось ўсё ж такі першае пытанне, ад каго даводзіцца беларускую мову, дзяржаўную мову ў Беларусі бараніць? Ну, у першую чаргу беларускую мову дзяржаўную трэба бараніць ад недасканалага беларускага заканадаўства. З гэтага ўсё і вынікае. Усе тыя праблемы, якія звязаны з тым, што беларускую мову альбо абражаюць, альбо не выкарыстоўваюць там, дзе яе павінны выкарыстоўваць. Аліна, ці часта вам даводзілася сутыкацца з тым, што вот трэба ўставаць на абарону беларускай мовы? Так, мы гэтым займаемся, і гэтаму прысвечаны наш дапаможнік, таму што, каб беларуская мова дзесьці з'яўлялася, на жаль, яна проста так не з'яўляецца. Трэба паказваць свой запыт, што яна нам патрэбна. Вось. І апошні выпадак, калі мне прыйшоў адказ не на мове звароту, і давялося прыцягваць чалавека да адказнасці за гэта, бо каб стварыць як гэта сказаць, лепш. Прэцэдэнт? Стварыць прэцэдэнт дзеля таго, каб усё ж такі чыноўнікі беларускія выконвалі сваё заканадаўства і адказвалі на мове звароту. Ігор, ўсё ж такі, беларускае заканадаўства, наколькі яно дасканалае, недасканалае ў пытанні абароны беларускай мовы? Ну вот калі раптам ты бачыш ці чуеш, што ёсць нейкая там абраза беларускай мовы, ці, скажем, не выконваюцца патрабаванні дзяржаўнымі органамі, ёсць усё, што неабходна, можна напісаць, што вот мне не падабаецца, рабіце так, ці мне не падабаецца таму, што вот ёсць такія нормы заканадаўства, і вы іх парушаеце? Ну, на жаль, беларускае заканадаўства вельмі недасканалае. Адзін закон, які канкрэтна прапісвае, якая мова павінна выкарыстоўвацца ў тым ці іншым выпадку, гэта закон аб зваротах грамадзян і юрыдычных асоб, які нам і атрымалася змяніць. Калі, напрыклад, чалавек звяртаецца па-беларуску пісьмова, то ім павінны даць пісьмовы адказ на мове звароту. І калі гэта не адбываецца, то гэта ўжо парушэнне заканадаўства. І вось калі звяртацца зноў-такі да таго, якім чынам абараняць беларускую мову, то ў нас ёсць артыкул 9.2 Кодекса аб адміністрацыйных правапарушэннях, гэта парушэнне заканадаўства аб мовах. І гэты артыкул, ён распаўсюджваецца і на абразы мовы, і на тое, калі чыноўнікі, напрыклад, адказваюць вам не па-беларуску на пісьмовы зварот, і на тое, калі вам у краме кажуць, размаўляйце на чалавеческім языке, вось гэты артыкул можна выкарыстоўваць. Але, на жаль, гэта толькі абмежаваныя выпадкі. Мы не можам, напрыклад, прыцягваць да адказнасці чыноўніка, калі ён адказвае вам, камунікуе з вамі па-руску, напрыклад, альбо ў іншых падобных выпадках. На жаль, беларускае заканадаўства недасканалае, але ёсць механізмы, якія ўсё ж такі абараняюць беларускамоўнага, і імі трэба карыстацца. Аліна, а вось вы па жыцці заўсёды карыстаецеся беларускай мовай? Так, я размаўляю па-беларуску. Ну вот выпадак, пра які Ігор кажа, што вот, да прыкладу, у краму вы прыходзіце, там, ну я не ведаю, у краму, не ў краму, якое-небудзь грамадскае месца, звяртаецеся да афіцыйнай асобы, там, прадавачкі, там, ці кансультанта, ці яшчэ каго. Па-беларуску вам кажуць, говорите на нормальном языке. Што вы робіце? У гэтым выпадку варта папрасіць кнігу заўваг і прапановаў, выкласці свае пытанні пісьмова, і таксама можна звярнуцца ў вышэйстаячую установу і патрабаваць праверкі гэтага чалавека на профпрыдатнасць. І часта так даводзіцца рабіць? Ну, часам даводзіцца. Якая рэакцыя? Ну, ўсё ж такі, калі кніга заўваг і прапановаў, гэта нейкі магічны інструмент. Гэта словазлучэнне, калі яно ўжываецца, то чалавек амаль ва ўсіх выпадках ён адразу пераходзіць на беларускую мову.
Вось якім чынам можна ўсіх перавесці на беларускую мову. Так. Добра, а міліцыянт вот спыняе вас патруль на вуліцы і кажа там пред'явіце дакументы, вы говорите, а калі ласка кнігу мне за ўваг і прапанову. Не, на жаль, усё ж такі ён павінен разумець беларускую мову для того, каб ён мог выконваць службовыя абавязкі. І я магу з ім камунікаваць па-беларуску, але ён па заканадаўству можа са мной вусна камунікаваць па-руску. Але ён павінен разумець тое, што я кажу. Але ўсё ж такі гэта падстава праверыць яго на правапрыдатнасць. Вы можаце пасля звярнуцца да Міністэрства ўнутраных спраў і сказаць, што вось дзяржаўны служачы, міліцыянт не можа падтрымліваць камунікацыю на беларускай мове. Ці гэта магчыма, яго трэба праверыць, ці валодае ён наогул беларускай мовай. Ігор, пагадзіцеся, але у такой краіне жывем добра, там у краме вы можете запатрабаваць кнігу скаргаў, і вот сітуацыю так вось нейкім чынам вырашыць. Чыноўнік адказаў вам не на мове зварота, таксама гэта можа вырашацца. З міліцыяй гэта значна складаней неяк вот дамагчыся, таму што раптам апынецца, што вы там лаяліся матам, яшчэ там што-небудзь непатрэбства, якія тварылі на вуліцы. Ну, не ведаю, у маім выпадку маёй практыкі было тое, што я нават міліцыянту прыцягваў за памылкі ў беларускамоўных адказах да дысцыплінарнай адказнасці занясеннем у асабістую справу. Таму і з міліцыянтамі можна працаваць таксама, але гэта не галоўная наша праца. Ўсё ж такі наша праца накіравана на тое, каб ўсё ж такі больш беларускай мовы было ў нашым такім навакольным асяродку беларускамоўным. Мы ствараем мікраклімат такі вось, каб беларускамоўнаму чалавеку было зручна жыць у Беларусі, карыстацца беларускай мовай, бо мова ўсё ж такі гэта ў першую чаргу сродак камунікацыі, а не культурная каштоўнасць. Аліна, і ўсё ж такі, вось гэты зборнік, дапаможнік, якая яго мэта? Для каго ён найперш прызначаны? Гэта дапаможнік для тых, хто карыстаецца беларускай мовай у паўсядзённым жыцці. І тыя звароты, тыя прыклады, якія там ёсць, гэта не змена заканадаўства, гэта не напрацоўкі ў змену заканадаўства, гэта проста звароты ў пэўныя установы. Напрыклад, калі вы карыстаецеся пэўным сайтам, вы хочаце бачыць беларускамоўную версію, там ёсць зварот на гэты выпадак. Вы можете звярнуцца да ўладальніка гэтага сайта, каб ён дадаў беларускамоўную версію і вы маглі зручна ім карыстацца. І вось там такія звароты, якія дапамогуць неяк лакальна ў пэўных установах, у пэўных там сайтах, пэўных ресурсах пашырыць беларускую мову і яе ўжыванне. Ігор, вы сказалі, што наше заканадаўства ўсё ж такі не вельмі дасканалае. Вот я гляжу, хто цікавіцца нашым эфірам зараз і праглядае. Сярод іншага быў падключаны да прагляду эфіру дэпутат Палаты прадстаўнікоў Валерый Варанецкі. Вось вы можаце сказаць спадару дэпутату, на што звярнуць увагу, дзе можа быць недапрацоўкі ў нашым беларускім моўным заканадаўстве? Ну, у першую чаргу трэба звярнуць увагу на закон аб мовах і прыбраць з гэтага закона злучнік «або». Бо ў нас в Канстытуцыі злучнік і прапісаны. Беларуская і руская мова ў нас дзяржаўная. Таму ў гэтым жа накірунку трэба змяніць беларускі закон аб мовах. І тады ўся праблема знікне. Не будзе ўжо ніякой дыскрымінацыі. Сённяшняе заканадаўства, яно дыскрымінуе беларускамоўных беларусаў. Але калі змяніць і, то атрымліваецца, што тады на месца? Або? Не, прыбраць або, каб было толькі і беларускае і рускае. Каб заканадаўства было і на беларускай, і на рускай мове. Каб адукацыя была і на беларускай, і на рускай мове. І не так, як, напрыклад, што дзяцей беларускамоўных зганяюць, як у гетта, на нейкую акраіну, напрыклад, Мінска ці Гомеля. А так, каб у кожнага беларускага дзіцёнка была магчымасць пайсці ў бліжэйшую школу, і для яго, нават калі ён адзін, быў адчынены беларускамоўны клас. Бо у нас две дзяржаўныя мовы, трэба гэту норму выконваць. Аліна, вы, распрацоўваючы гэты дапаможнік, я так разумею, таксама звярнулі ўвагу на тое, што сказаў Ігар, што недасканаласць беларускага заканадаўства. Не было нейкай, ну, можа быць, задумы дапамагчы дэпутатам выправіць гэтыя хібы, можа быць, там накіраваць прапановы свае, можа быць, увогуле распрацаваць нейкі свой законапраект аб мовах. У мінулым годзе мы звярнулі ўвагу на закон аб абароне правоў спажыўцоў, і мы спрабавалі змяніць заканадаўства аб абароне правоў спажыўцоў, каб інфармацыя на этыкетках да спажыўца даводзілася на абодвух дзяржаўных мовах. І дзеля гэтага мы правялі там шмат сустрэчаў, і каля 600 чалавек яны даслалі свае прапановы, распрацаваныя, прапановы, якія распрацавалі мы ад сябе,
про тое, што павінна быць беларуская мова абавязковая на этыкетке. Але зараз, як мы бачым, закон быў прыняты напалову, выкананы тое, што мы прасілі, і зараз мы ўжо спрабуем змяніць беларускі стандарт. Ігор, наколькі вот все ж таки ваша такая ініцыятыва і то, як вы гэта робіце, яно можна аднесці, вот як зараз моднае слово, мяккая беларусізацыя. Вот все ж таки ваша беларусізацыя, яна мяккая ці не все ж таки такая цвердаватая? Ну, па-першае, у нас наогул у Беларусі няма ніякой беларусізацыі ні мяккай, ні жорсткай, ніякой. У нас руская русіфікацыя жорсткая змянілася на мяккую русіфікацыю. А тое, што мы з Алінай робім, мы просто робім свой грамадскі вось такі чын. Мы просто такі робім тое, што чым павінен займацца кожны беларус. Мы прасоўваем тую мову у тых сферах, дзе яна павінна быць, гэтым павінна займацца дзяржава. Мы займаемся тым, чым павінна займацца дзяржава. І, вядома, нам і нашым паплечнікам цяжка займацца тым, чым павінна займацца дзяржава. Мы можам пакрыху беларусізаваць Беларусь, але любая беларусізацыя ідзе зверху. І тое, што мы робім гадамі, дзяржава можа зрабіць за месяцы. І таму, калі дзяржава не займаецца беларускай мовай, асноўным дзяржаўным чыннікам, то я не ведаю тады, чым яна займаецца. Наша дзяржава любіць вот з гэтай нагоды казаць такія словы. Калі народ будзе гатовы, то і мы вот это зробім. І ў пытанні моўным таксама. Ваше меркаванне, вот все ж таки народ гатовы, трэба чакаць гэтага, пакуль гатовы будзе народ перайсці да матчынай мовы, ці ўсё ж таки трэба рабіць это. Але трэба, я прыгадываю, вельмі шмат разоў наракаюць на тое, што, маўляў, вельмі так жорстка на пачатку 90-х гадоў, асабліва вось партыя БНФ, якая тады была ў парламенце, жорстка падышла да беларусізацыі, маўляў, з-за гэтага, магчыма, было такое непрыняццё людзьмі вот беларускай мовы. Зараз вот все ж таки як это лепей рабіць? Ну, все ж таки людзі называюць беларускай мову роднай, і мы бачым, напрыклад, што і наш дапаможнік, ён карыстаецца попытам, людзі звяртаюцца, бачым, што людзі самі пішуць звароты, і беларуская мова яна патрэбная, і самае галоўнае, каб людзі больш афіцыйна пісьмова, з дзяржавай трэба размаўляць на яе мове, на мове зваротаў. Вось, і вельмі важна, каб людзі пісьмова паказвалі, што беларуская мова нам патрэбна тут, тут і тут. І ўсё ж такі, я думаю, што дзяржаве варта было прыслухоўвацца да гэтага больш. Мы перервемся на невеличкую паузу, короткий выпуск новинов. Ага, новинов у нас не будет короткого выпуска, протягиваем. Игорь, вот шмат тебе попракали, коли ты притягивал до отказности, уже нават не чиновников за то, что там неправильно, не на мове зворота тебе отказали, а, скажем, шараговых громадян Беларуси, якія ну, у сваіх выказваннях абразліва выказваліся пра мову, пра Беларусь і гэтак далей. Такія дзеянні, такія прыцягванні да адказаў, яны ўсё ж такі, на твой погляд, не настройваюць людзей супраць цябе, супраць моўнага інспектара, супраць беларускай мовы, ці ўсё ж такі паказваюць іншым, вот, што лепей стрымлівацца? Ну так, хутчэй гэта прыклад для тых, што людзей, якія не вельмі добра выказваюцца да беларускай мовы, альбо не выкарыстоўваюць моўнае заканадаўства, паказваюць тым, што за гэта ёсць адказнасць. І шэраговых людзей, у прынцыпе, мы ніколі не прыцягвалі. Мы кожнаму давалі вельмі шмат шансаў выбачыцца, альбо проста прыбраць свой каментар. І там былі, напрыклад, прыцягнутыя людзі, это былі людзі, якія ўжо, ну, проста перагибали ўсю палку. Это былы міліцыянер, былы спартовы журналіст, былы судовы выканаўца, там простых людзей не было. Таму гэта быў як прыклад. І наогул гэты артыкул, па яму за ўвесь час яго існавання было прыцягнута толькі 8 чалавек. За мінулы год толькі 3 чалавек, і гэта былі чыноўнікі. А вось я мінулым годзе толькі аднаго чалавека прыцягнуў, гэта быў чыноўнік міністэрства архітэктуры. Аліна таксама кагосьці з міністэрства прыцягвала. І гэта вельмі добра, калі мы кажам пра людзей, якія проста пішуць у каментах. Зараз, калі мы бачым пэўныя суполкі у тым жа кантакце, які карыстаецца попытам сярод моладзі, гэтых каментаў стала проста менш, таму што ўжо беларуская практыка паказала, што нават фэйкаў, людзей, якія пішуць пад нейкімі фэйкавымі акаунтамі, іх прыцягваюць да адказнасці. І хоць гэта было мала выпадкаў, але гэта значна палепшыла вось гэту сітуацыю з абразай мовы.
І тут такая сітуацыя, што калі мы самі беларусы не будзем сябе паважаць, не будзем вось на дрэннае слова адказваць нейкім вось рухам, то і нас паважаць таксама нашы апаненты не будуць. І таму калі як бы вось падставілі, як бы ударылі па левай шчаке, трэба падставіць правую, але калі зноў ударылі па левай шчаке, то трэба ўжо ну як бы даць як бы нейкі адпор. Тое, што от, ёсць пажаданне, каб дзяржава ўсё ж такі спрычынілася больш да папулярызацыі беларускай мовы, беларускай культуры, беларускай там гісторыі, спадчыны, увогуле беларускасці, гэта, канешне, добра. Але ўсё ж такі вот я Аліне задаваў гэта пытанне, і да цябе ўсё ж такі, наколькі, на твой погляд, людзі гатовыя да гэтага? Наколькі ім гэта патрэбна, наколькі яны гэта хочуць? Я ўпэўнены, што людзі гатовыя. Проста зараз у іх няма выбару у тым умоўным пытанні. Людзі простыя людзі, яны звычайна жывуць звычайным жыццём і карыстаюцца той мовай, якая зручная ў побыце. Дзяржава стварыла такія ўмовы, што беларуская мова зараз у побыце незручная. Не кожны будзе сам перакладаць звароты, перакладаць бланкі, дамагацца, каб цябе абслугоўвалі ў краме па-беларуску, перакладаць цэтлікі. Просто чалавек жыве простым жыццём. Давайце зробім канстытуцыю, давайте выконваць канстытуцыю, якую мы прынялі ў 96-м годзе, дзе две дзяржаўныя мовы. Зробім ўсё на двух дзяржаўных мовах, паставім две моўныя групы ў роўныя мовы, паглядзім, да якой мовы будзе больш цягнуцца беларус звычайны. І я ўпэўнены, што ён пацягнецца да роднай мовы. А зараз мы не можам казаць пра тое, што беларускі народ свядома абраў рускую мову. Рускую мову. Я да чаго вось гэта пытаюся, справа ў тым, што вот часам здараецца, паколькі вот у цябе такое атачэнне, у асноўным там беларускамоўныя людзі, ну ці людзі, якія з павагай ставяцца да беларускай мовы, вось гэтае атачэнне, і таму складаецца ўражанне, што і ўся Беларусь, яна вось такая. Грубо кажучы, вот зойдзеш на форумы там Тутбайці онлайнера, як пачытаеш, нават не пра мову, а пра што-небудзь вот іншае такое, і сядзіш і думаеш, боже мой, і гэта беларусы, можа і тут такая ж самая сітуацыя. Вот мы спадзяемся, што яно вот так і ў моўным пытанні, а насамрэч, калі капнуць глыбей, то зусім іншае. Не, я ўпэўнены, што ўсё ж такі у моўным пытанні без беларусамі ўсё добра. Трэба проста паказаць, што эта мова ім карысна будзе, што ёй будзе карысна і зручна карыстацца. І беларусы вернуцца да яе. Аліна, вы ездзіце часта вот з прэзентацыяй і гэтага дапаможніка, сустракаеце з людзьмі. Усё ж такі, вот вы сказалі, што ёсць цікавасць да яго. Наколькі шырокая цікавасць? Наколькі людзям сапраўды патрэбна ведаць, якія там ёсць карысныя вытрымкі з заканадаўства грамадзянскага адміністрацыйнага крымінальнага кодекса, вот прыцягнуць адказнасці. Адна справа вот там курсы мова на нова, каб навучыцца, а другая справа вывучыць заканадаўства, каб ведаць, дзе каго там прышчуціць, як кажуць. Ну, мы вось адмыслова рабілі дапаможнік простым, каб не трэба было вывучаць заканадаўства, каб іх мог карыстацца кожны беларус. І тут все вельмі проста, і сапраўды мы бачым, што ім карыстаюцца, таму што нам часам пішуць, што вось мы даслалі такі зварот, ну, людзі проста пішуць, кажуць, што яны карыстаюцца. І ўжо першы наклад, вось 600 асобнікаў, яго амаль ужо не засталося, і мы плануем ужо выдаваць, ну, дапаўняць наш наклад, і таксама чакаем, калі у вас будуць пэўныя прапановы, якія звароты сюды дадаць, мы праглядзім ваши прапановы і дададзім, і хочам зрабіць яго яшчэ больш зручнейшым, і каб ўсё ж такі мы змаглі разам пашыраць беларускамоўную прастору. Зараз, вот як мы пачалі праграму з абвесткі пра тое, што 21 лютага міжнародны дзень роднай мовы. Што, ну вот, я не ведаю, там вы у якасці грамадскіх актывістаў, складальнікаў гэтага дапаможніка будзеце рабіць нейкія там адмысловыя імпрэзы таксама да Дня роднай мовы? Так, 20 лютага у нас адбудзецца адмысловая імпрэза. Мы рыхтуем пытанні, мы учора рыхтавалі, сёння ўжо дарыхтуем, я думаю. Мы ладзім квіз па абароне моўных правоў, там будуць пытанні пра гісторыю развіцця беларускай мовы, пра метады абароны моўных правоў у мінулым і ў сучаснасці. Это будзе вельмі цікавы квіз, таму мы запрашаем рэгістраваць вашу каманду, гэта 2 чалавек, і прыходзіць вось у сераду на тэрыторыю правоў. Але я так разумею, першым рэгістраваць каманду як мінімум з 2 чалавек і прыходзіць на тэрыторыю,
трэба вывучыць вось гэты дапаможнік. Не, нічога не трэба вучыць. Насамрэч, тут галоўна не перамога, тут галоўнае сустрэцца і разам абмеркаваць, як мы можам бараніць нашу мову. І у нас будуць пытанні, мы будзем ўсё ж такі большы акцэнт рабіць на метады абароны ў сучаснасці, таму што гэта важна зараз. Вось. Але пытанні будуць ад 10 стагоддзя аб правах на мову ад пачатку 10 стагоддзя да сённяшняга дня. Так, Таму... і гэта будзе вельмі цікава даведацца, просто нават калі нешта там адкажаце не так, гэта не так важна. Галоўнае развівацца, пашыраць свае веды і каб разам маглі бараніць. Да, і памятаць, што дзень роднай мовы гэта не толькі 21 лютага, а кожны дзень. Дарэчы, вось я тады такі вось ёсць каманда з 2 чалавек, і я правяду такі квіз. У мяне, ў прынцыпе, адно пытанне. Яно адказ словы Аліны мне вот яго падказалі пра правы моўныя. Вот мы прывыклі да таго, што ў нас больш абавязкаў, чым правоў. І ўсё ж такі, адкажыце мне, калі ласка, вот якія ў мяне моўныя правы? Вот я прыходжу, да прыкладу, у школу і кажу, я хочу, каб моя дачка вучылася на беларускай мове. А яны мне кажуць, ну так абыдзіся бацькоў аднакласнікаў, сабярыце жадаючых, мы тады падумаем, разгледзім, ці можам зрабіць беларускамоўны клас. Так. І вот я сяжу так і думаю, так, а ёсць у мяне нейкія моўныя правы, ці нема? Правы ёсць, але яны парушаюцца. І ў гэтым выпадку, як вы пісалі, гэта парушэнне вашых моўных правоў. Чаго не павінна быць у адпаведнасці нашай дзяржаўнай беларускай канстытуцыі. Ну вот добра, давайте у адпаведнасці з заканадаўствам. Якія ў мяне ёсць моўныя правы? Вот чтоб я мог сказаць, так се стукнуць у это самае і сказаць, у мяне ёсць права такое, такое і такое. Права на адукацыю на роднай мове, права на камунікацыю на роднай мове, права на працу на роднай мове, права на ўсё, і дзе вы можаце зручна, вольна і комфортна карыстацца сваёй роднай мовай, дзе вам не будуць ніякіх стварацца перашкод у гэтым. А яны мне адкрыюць закон і скажуць, а тут напісана беларускай або рускай, і ўсё. І што, і я са сваімі правамі пайшоў вот спакойна да хаты. А вы ім адкрыеце канстытуцыю і скажаце, што вось тут ёсць і у нас еще есть еўрапейская харта аб мовах, якую Беларусь таксама падпісала, дзе там сказано, што усе мовы роўныя і кожны вольны карыстацца сваёй роднай мовай. Аліна, все правильно сказаў? Так. Можа, дададзіце што? Не, мы можам дадаць, што ёсць у беларускім заканадаўстве прапісаныя вытрымкі, якія рэгулююць моўныя пытанні, але яны проста недасканала там прапісаныя. Але ўсё ж такі на іх вельмі варта спасылацца, каб яны запрацавалі. Вось, і мы адмыслова дадалі ў другую частку нашага дапаможніка, каб яны былі, каб людзі іх таксама ўжывалі ў сваіх зваротах, і дзяржава бачыла попыт. Вось, і ўсё ж такі неяк дзяржаўная машына зрушылася ў бок таго, каб людзі маглі вольна карыстацца сваёй мовай. Я вот раблю з вашых слоў такую выснову, што калі людзі не могуць дабіцца, каб іх дзеці вучыліся на беларускай мове, каб у іх школах стварылі беларускамоўныя класы, каб былі там дзіцячыя садкі беларускамоўныя ці групы хаця бы беларускамоўныя ў дзіцячых садках, каб былі этыкеткі на там малацэ, там на хлебе ці там яшчэ на чым-небудзь і па-руску і па-беларуску, то это мы самі вінаватыя, таму што мы гэтага не дамагаемся. Ну, можна сказаць у нечым і так, бо хоць наша заканадаўства недасканалае, але ўсё ж такі варта беларусам таксама праяўляць сваю актыўнасць. Не толькі ў Фейсбуку абмяркоўваць, што нешта мы дыскрымінуемся, але ісці пісаць чыноўнікам звароты індывідуальныя і паболей. Ісці ў суды, менавіта па таму прыкмеце дыскрымінацыі. Бо дзяржаве вельмі непрыемна будзе, калі ўсё ж такі пачнуцца суды, дзе людзі пішуць і кажуць, што іх дыскрымінуюць па моўнай прыкмеце. Трэба паказваць чыноўнікам, што нас гэта хвалюе, і мы гатовы за гэта змагацца. Я ведаю нават прэцэдэнт у ўкраіне, чалавек зараз атрымоўвае палітычны прытулак па прыкмеце таго, што ён Беларусі дыскрымінуецца па моўнай прыкмеце. І я вельмі з цікавасцю сачу за гэтым прэцэдэнтам, бо калі на вось такім узроўні будзе прызнана, што ў Беларусі існуе дыскрымінацыя па моўнай прыкмеце, то гэта пакажа, што ў Беларусі сапраўды гэта праблема існуе. І дзяржаве будзе вельмі сорамна вось перад такім фактам. А зараз у Беларусі ёсць дыскрымінацыя, але беларусам трэба больш актыўна паказваць, што яна існуе. Не замоўчваць гэту праблему. Аліна, вот вы дзяўчына маладая, но вы актывістка.
вы вот не супраць пайсці адстойваць свае правы, але з вашага атачэння вот моладзь вашага ўзросту людзі, наколькі яны гатовыя ісці і адстойваць свае правы? Не, ну мы бачым, што ёсць актыўная моладзь, якая гатовая, тому што нават у нашай Я камандзе... зараз не пра актывістаў там грамадскіх арганізацый, там палітычных партый, там ці проста там вот актывістаў, там блогераў, там кшталту матолькі, там, а вот шараговыя людзі, там ваши, там я не ведаю, там аднакурснікі, там ці з вашага двара, там вашыя былыя аднакласнікі. Вот сярод іх колькі такіх, як вы? Не, ну людзі цікавяцца, і мы бачым, што новыя людзі прыходзяць на прэзентацыю. Мы калі стваралі талаку на каб збіраць сродкі на дапаможнік, мы таксама бачылі, што 110 чалавек ахвяравала сродкі, каб гэты дапаможнік быў выдадзены, і з гэтых 110 чалавек я асабіста ведала, ну можа 10. Вось. І гэта вельмі крута, гэта паказвае, што ўсё ж такі абарона беларускамоўных гэта важная тэма і што гэта патрэбна. Вось. Але, канешне, хочацца, каб людзі, якія карыстаюцца беларускай мовай у паўсядзённым жыцці, больш актыўна праяўлялі сваю пазіцыю і праяўлялі менавіта пісьмова. Вось. Пісьмова ў зваротах афіцыйных да дзяржавы. І тут не толькі датычна мовы, калі цябе парушаюцца правы твае ў працоўнай сферы, таксама дамагайся, каб яны не парушаліся. Калі парушаюцца ў краме, напрыклад, па-іншы, што табе прадалі прадукты нейкі сапсаваны, то таксама дамагайся, каб табе далі нармальны прадукт. То бок беларусам трэба больш актыўнымі быць не толькі ў моўным пытанні, але наогул ва ўсіх сферах, дзе іх правы парушаюцца. І тады ў нас будзе іншая краіна, і беларускамоўная, і заможная, і дэмакратычная. Дзякуй вялікі. Ну, на гэтым ці маеце што сказаць, пажадаць беларусам напярэдадні дня міжнароднага роднай мовы? Ну, ўсё ж такі, як я казаў, быць больш актыўнымі, каб дзень роднай мовы быў кожны дзень для сапраўднага беларуса. Так, я далучуся да гэтага і проста кажу, што калі вам дзесьці не хапае беларускай мовы, пішыце пісьмова ў гэтую установу, каб вам далі пісьмовы адказ. Дзякуй вялікі. Ну, а я нагадаю, што сённяшнім эфірам мы распачалі тыдзень роднай мовы на Еўрарадыё. Штодня у нас будуць эфіры, прысвечаныя менавіта роднай мове і гэтаму міжнароднаму дню. Паглядзіце, стаіць абвестка на сайце Еўрарадыё, дзе распісаныя эфіры, калі, у колькі і з кім будзе у нас размова жывая ў студыі. А сёння мы гаварылі з грамадскімі актывістамі Алінай Нагорнай і Ігорам Случакам, аўтарамі вось такога дапаможніка «Абаронім мову». Дарэчы, яны пакідаюць гэты дапаможнік нам у студыі. Цягам гэтага тыдня мы разыграем яго сярод самых актыўных гледачоў і каментатараў нашых эфіраў. Дзякуй. Слухайце, а 15-й гадзіне у нас у эфіры Валерый Карбалевич і Андрей Паротнікаў. Пагаворым на тое, падвядзем вынікі візіту ў Сочы кіраўніка Беларусі.